21 лютага адзначаецца міжнародны дзень роднай мовы. Вось ужо як 21 год гэта свята было ўведзена з мэтай садзейнічання моўнай і культурнай разнастайнасці і шматмоўю. З гэтай нагоды хочацца напомніць маладому пакаленню, што вельмі важна захоўваць сваё карэнне і сваю мову. У нашай дзіцячай бібліятэцы створаны ўсе ўмовы для ўдасканалення роднай мовы. Наш фонд уключае ў сябе нямала кніг беларускіх аўтараў. У аддзеле беларускай літаратуры вы можаце прачытаць кнігі Уладзіміра Караткевіча, Пятруся Броўкі, Артура Вольскага, Францішка Багушевіча, Якуба Коласа і многіх іншых вядомых пісьменнікаў. Наша бібліятэка таксама змяшчае слоўнікі: тлумачальны, арфаграфічны, слоўнік уласных імён, руска-беларускія слоўнікі. У чытальнай зале чытач можа пазнаёміцца з энцыклапедыямі на роднай мове, напрыклад, пра беларускі фальклор. У дапамогу алімпіяднікам у нашым філіяле знойдуцца шматлікія падручнікі аб беларускіх фразеалагізмах, анаграмах, прымаўках і іншыя. А закончыць свой аповед хочацца сімвалічнымі словамі Францішка Багушевіча: «Не пакідайце ж мовы нашай, каб не ўмёрлі». Дзякуй за ўвагу.